Гаспадар Павел, добрый вечер, і дзякуй вялікі, што пагадзіліся на размову з намі сёння менавіта, таму што я ведаю, для вас вельмі заняты дзень. Добрый вечер, вітаю вас. Ведаеце, хачу пачаць нашу размову з вашай нават цытаты, таму што каментуючы перадачу Літвой дакументаў у міжнародны крымінальны суд, вы назвалі сённяшні дзень гістарычным. Мне цікава, чаму гістарычным? Гэта яшчэ не суд над рэжымам Лукашэнкі, гэта нават не ордэр на ягоны арышт, а вы ўжо кажаце гістарычны. Даволі лёгка адказаць на гэтае пытанне, таму што упершыню ў гісторыі Беларусі справы, звязаныя з злачынствамі супраць беларускага народу, перададзены афіцыйна ў міжнародны крымінальны суд у Газе. Гэта ўпершыню адбываецца ў нашай гісторыі, калі кантэкст беларускі будзе разглядацца офісам прокурора міжнароднага крымінальнага суду. І, дарэчы, некалькі гадзін таму ён пацвердзіў, што гэтыя матэрыялы прынятыя для разгляду. І гэта сапраўды гістарычны дзень. Гэта азначае, што ўжо ніхто ніколі не прыйдзе, не возьме і не забярэ гэтыя матэрыялы з міжнароднага крымінальнага суду. Яны ўжо там знаходзяцца. Яны ўжо пайшлі ў працэс, крымінальны працэс, калі так агульна, абагульняючы сказаць. То бок гэта справа, калі яна ўжо там ляжыць, яе немагчыма затрымаць, і ў любым выпадку будзе весціся нейкая... Ну, важна, чтобы яна не ляжала, важна, чтобы яна рухалася. Да? І вось мы кажам пра гэты цягнік, адмысловы цягнік Мінск-Гага, які рушыў са станцыі Мінск-Пасажырскі. І ў гэтым цягніку ўжо знаходзіцца Лукашенка, бо менавіта на яго і таксама на вышэйшых кіраўнікоў палітычных, вайсковых, праваахоўчых сабраныя дадзеныя доказы аб здзяйсненні злачынстваў супраць чалавечнасці ў Беларусі. Гэты цягнік рушыў са станцыі, але наколькі хутка ён будзе рушыцца, залежыць таксама ад некалькіх фактараў. І на гэтай фактары мы павінны зараз вельмі моцна працаваць. Але ўжо спыніць яго немагчыма. Чакайце, вы сказалі некалькі фактараў, адразу мушу вас запытацца, што за фактары? Першае, для нас вельмі важна на сённяшні дзень падтрымліваць усе арганізацыі, якія будуць працягваць збіраць доказы злачынстваў супраць чалавечнасці, якія здзяйсняюцца фактычна на падставе той камунікацыі, якая перадала Літва з 1 мая 2020 года на тэрыторыі Беларусі. Гэта, перадусім, міжнародную платформу адказнасці, якая знаходзіцца ў Даніі. У гэтую платформу ўходзіць, напрыклад, Міжнародны камітэт супраць катаванняў у Беларусі. У гэтую платформу ўваходзіць «Вясна», праваабарончая арганізацыя, Red Cross, Брытанія, гэта Dignity, гэта таксама Данія. Таксама важна, каб нашыя партнёры, дзяржавы, дэмакратычныя краіны падтрымалі гэты рэферэл, зварот урада Літвы у міжнародны крымінальны суд. І гэта ўсё будзе прыспяшаць гэты цягнік. Дарэчы, сёння пракурор міжнароднага крымінальнага суда Хан у сваёй камунікацыі нават апублікаваў адрас, бяспечны адрас, якім чынам можна перадаваць злачынствы, які здзейснены супраць вас для разгляду ў міжнародны крымінальны суд. Мы займаліся гэтым 1,5 гады. Ад красавіка 2023 года. 1,5 гады. Гэта кожнага дня праца, 24/7. Мы падрыхтавалі разам з літоўскім цэнтрам Justice Hub адпаведную справаздачу і яшчэ ў ліпені 2023 года перадалі Міністэрству юстыцыі Літвы. Міністэрства юстыцыі Літвы, супрацоўнічаючы з намі, зрабіла аналіз, таксама запрасіла міжнародных экспертаў, і яны пацвердзілі, што мы прапаноўваем абсалютна слушны падыход з пункту гледжання юрыдычнага, якім чынам можна распачаць справу супраць Лукашэнкі ў міжнародным крымінальным суду. І вось урад Літвы прыняў рашэнне. І гэта таксама гістарычна, бо першы раз урад краіны, дзяржава пачынае справу супраць Лукашэнкі, які здзяйсняе злачынствы супраць беларусаў не апошнія 4 гады, а дзесяцігоддзі. Ведаеце, што мяне здзівіла ў сённяшняй навіне, гэта нагода, з якой былі пададзены гэты дакументы, то бок абгрунтаванне як бы ў злачынствах рэжыму. Гэта не забойствы ў 2020 годзе Шутаў, Тарайкоўскі, Бандарэнка, гэта не катаванні беларусаў, гэта не здзекі, не гвалт у турмах. Гэта дэпартацыя беларусаў па-за межы, а таксама пераслед іх па-за межамі Беларусі. Чаму так? Чаму не за вось гэтыя наўпроставыя злачынствы,
а за, як бы можна сказаць, ну не ведаю, наступствы як бы палітыкі рэпрэсій унутры Я Беларусі. думаю, што ў гэтым і ёсць заслуга нашых юрыстаў, якія знайшлі гэтае правовое рашэнне, якое атрымала адпаведную станоўчую ацэнку ўраду Літвы, Міністэрства юстыцыі Літвы і міжнародных экспертаў. На сённяшні дзень, і мы ведаем, што Лукашенко ніколі не хацеў падпісаць рымскі статут. Ён ніколі не хацеў, каб Беларусь была членам міжнароднага крымінальнага суду, бо ён разумеў, што адказнасць прыйдзе, і гэты інструмент можа быць скарыстаны супраць яго. Якім чынам тады распаўсюдзіць юрысдыкцыю міжнароднага крымінальнага суду? І вось менавіта было знойдзена гэтае рашэнне. Рашэнне аб трансгранічнасці гэтых злачынстваў. Калі частка злачынстваў здзяйсняецца у тым ліку на тэрыторыі краіны, якая з'яўляецца сябрам міжнароднага крымінальнага суду. На тэрыторыі Беларусі ствараецца атмасфера гвалту, рэпрэсій, шоку, калі беларусы вымушаны уцікаць з краіны, калі яны дэпартуюцца з тэрыторыі Беларусі. Гэта атмасфера не для вытрымання. І ў сувязі з гэтым сотні тысяч беларусаў сталі ахвярамі дэпартацыі. І ў гэтым кантэксце падаецца першы кантэкст, які прадстаўляецца ў рамках міжнароднага крымінальнага суду. Пазней, калі беларусы выехалі па-за межы Беларусі, у адносінах да іх таксама ажыццяўляецца пераслед. І гэта другі від злачынства, пра якое мы кажа ўрад Літвы, калі падае гэтую заяву. І тым ліку мы рыхтавалі нават у апошнія тыдні менавіта вось гэты кантэкст пераследу беларусаў за мяжой. Гэта што? Па-першае, нас усіх пачалі клікаць. Як Лукашенко называе беларусаў? Беглыя? Карпенков, остракапытныя, нелаяльныя. Вось гэтая вся тэрміналогія, што цікава, гэта падарунак. Падарунак нам у кантэксце крымінальнай справы. Я хачу сказаць дзякуй Лукашенку за тое, што ён назваў так беларусаў, бо гэта падкрэслівае, што мы у іх вачах катэгорыя неякасная, непатрэбная для дзяржавы. Група людзей, якіх яны пераследуюць ментальна, але тут сама фізічна. І вы кажаце пра злачынствы супраць чалавечнасці, забойствы, гэта таксама злачынствы, палітычна матываваныя прысуды, гэта злачынства, беспадстаўныя затрыманні, гэта злачынства. Гэта ўсё ў кантэксце улічваецца, але прыцягнуць да адказнасці, каб распаўсюджыць юрысдыкцыю, можна, калі гэтае злачынства здзяйсняецца у тым ліку на тэрыторыі краіны, якая належыць міжнароднаму крымінальнаму суду. Гэта Літва. Але не толькі. Мы таксама звяртаемся сёння да нашых польскіх партнёраў, бо вялікая частка беларусаў, нават большая, чым у Літве, абсалютна большая, выехала у тым ліку ў Польшчу. Але гэта не азначае, што толькі Польша і Літва могуць зрабіць. Гэта могуць зрабіць іншыя краіны. Сёння у меня была сустрэча ў Міністэрстве замежных спраў Нідерландаў, і мы таксама размаўлялі з гэтай краінай. Я не хачу казаць за іх. Я не ведаю, якія рашэнні будуць прымаць, але мы спадзяемся, што дзяржавы, партнёры дэмакратычных сілаў Беларусі, якія разумеюць, што гэта злачынства, будуць падтрымліваць гэтую камунікацыю. Што гэта зменіць? Ну вось падасць яшчэ акрамя Літвы, Польша, Нідерланды, Нямецчына. Хуткасць цягніка. Вельмі важна зразумець, бо, конечно, гэтыя справы ўжо доказаў даволі шмат. Мы будзем іх нарошчваць, мы будзем супрацоўнічаць з міжнароднай платформай адказнасці, дацкай платформай, з іншымі арганізацыямі. Мы заклікаем беларусаў таксама звяртацца ў міжнародны крымінальны суд. Мы не спыняемся. У нас ёсць некалькі дзеянняў, якія мы не хацелі публічыць. Але калі дзяржавы да гэтага далучаюцца, і Літва, дарэчы, у сваёй камунікацыі кажа, глядзіце, гісторыя звязаная з Украінай. Літва ініцыявала, пазней яе падтрымалі шэраг краінаў. І дзякуючы гэтаму у выніку быў выдадзены ордэр на арышт Пуціну у кантэксце ваеннага злачынства. І гэта адзін з прыкладаў, як гэта працуе. Калі падтрымае большасць краінаў, членаў міжнароднага крымінальнага суду, цягнік пайдзе больш хутчэй. Беларускія дэмакратычныя сілы самыя не маглі падаць гэтых дакументаў, так, не маюць суб'ектнасці пэўнай дзеля таго, каб гэта зрабіць. Гэта зрабіла Літва. Цяжка было знайсці партнёра, які пагадзіўся зрабіць вось гэты унёсак. Ёсць пэўныя рызыкі для Літвы як краіны, так, у сувязі з тым, што гэта яны падалі ў міжнародны крымінальны суд. Гэта была папярэдняя праца, як я сказаў, некалькі месяцаў. Пазней першая сустрэча у нас адбылася ўжо такая прадметная ў верасні 2023 года ў Міністэрстве юстыцыі Літвы. І ад гэтай сустрэчы пайшлі дзеянні. Пайшла канкрэтная праца, штотыднёвая, штодзённая камунікацыя з Міністэрствам юстыцыі Літвы, іх абсалютна адмысловая, незалежная запрашэнне міжнародных экспертаў, ацэнка і прыняцце гэтага рашэння ўрадам Літвы. Дарэчы, у сваім прэс-рэлізе Літва кажа пра тое, што іх мэтаю таксама з'яўляецца прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці, выдаць ордэр на арышт Лукашэнкі. І гэта таксама ўпершыню. Зацытаваны міністр юстыцыі Літвы ў гэтым прэс-рэлізе, ён кажа, мы чакаем на выдачу ордэраў
тым ліку на Лукашенко. Да, гэта важна разумець, што да гэтага прыйдзе. Мы, конечно, сёння з вами не адкажам на пытанне, калі гэта адбудзецца, але таксама ад нас залежыць, як хутка гэта можа адбыцца. Вы зараз узгадваеце Літву, але вы спрабавалі з іншымі партнёрамі, з Польшай, з іншымі краінамі, спрабавалі яшчэ на этапе тады 23-го года? Так, мы працягваем супрацоўніцтва. Дарэчы, бліжэйшым часам у нас адбудзецца сустрэча з міністрам юстыцыі, генеральным прокурорам Польшы Адамам Боднарам. І падчас гэтай сустрэчы ўжо не першы раз мы будзем абмяркоўваць гэтае рашэнне. Я не хацеў бы уваходзіць у дэталі, бо гэта суверэннае, незалежнае права кожнай незалежнай дзяржавы прыняць той ці іншы бок. Мы размаўлялі пра гэта на гэтым тыдні, на мінулым тыдні, прабачце, у міністэрстве замежных спраў з палітычным дырэктарам МЗС Польшы, з прававым дэпартаментам. Я размаўляў пра гэта з міністрам замежных спраў Латвіі. Так што мы размаўляем і з іншымі дзяржавамі. Я прывёў прыклад Нідерландаў, Швецыі і так далей. Гэтыя краіны я магу пералічваць і пералічваць. Але зараз, калі яны бачаць прыклад адной дзяржавы, якая ўжо зрабіла гэты крок, яна перайшла гэты рубеж, гэта значыцца, это адкрывае большай магчымасці для іх, для прыняцця іх прававых рашэнняў. Як думаеце, Літва будзе мець нейкія наступствы з боку Менску, напрыклад, разрыў дыпламатычных адносінаў, пра які шмат хто гаворыць у кантэксце таго, што сёння адбылося? Дыктатар слабы. Ён не пойдзе на гэта. Калі пойдзе, гэта будзе велічэзная памылка. Памылка, я думаю, фіаска поўная міністра Лукашэнкі Рыжэнкова. Таму што разрыў дыпламатычных адносінаў з Літвой будзе азначаць фактычна разрыў адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. Літва з'яўляецца сябрам Еўрапейскага Саюза. Калі Лукашенко хоча абвастрыць гэтыя адносіны, проста іх ліквідаваць, паставіць іх і ўжо ўвогуле ў крытычны стан, то ён пойдзе на гэта. Я думаю, што яны будуць шукаць іншыя спробы. Мы ведаем, што ўжо адбылася нарада, яны нават не адна, дзе яны абмяркоўвалі гэтую сітуацыю, яны рыхтуюць нейкія дзеянні, пажывем, пабачым. Але важна падкрэсліць, што Літва вельмі моцна стаіць на сваёй пазіцыі. Мы бачылі нават спробы напярэдадні падачы гэтых матэрыялаў міжнародны крымінальны суд з боку таго ж Рыжэнкова, з боку іншых прадстаўнікоў здэматываваць Літву, як бы паказаць. Мала хто, дарэчы, успрымаў вось гэтую рыторыку Рыжэнкова пра тое, што давайце з Літвой нармалізоўваць адносіны. Вельмі шмат было ў апошнім часе вось такіх заклікаў з боку рэжыма да Літвы. Мала хто разумеў, пра што гаворка. Цяпер сёння гэта стала зразумела. Ну, на жаль, гэта інфармацыя стала вядомай, колькі мы разумеем рэжыму раней, чым адбылося гэтае дзеянне. Як так адбылося, дарэчы, бо 17 верасня Александр Лукашенко на дні так званага народнага адзінства пра гэта казаў, 18-го пра гэта казала Эйсмонт, прычым тады не так сур'ёзна гэта ўсё ўспрынялі, гэта не было распаўсюджана беларускімі незалежнымі СМІ, але яна слова ў слова сказала фармулёўку, з якой сёння Літва падала гэтыя дакументы. Мне цяжка адказаць зразумела на гэтае пытанне. Мы рабілі ўсё, каб гэта інфармацыя была канфідэнцыйная. Мы рабілі ўсё разам з літоўскімі партнёрамі. Но гэта пытанне хутчэй за ўсё ўжо не да нас. Я думаю, тыя органы, якія павінны адсочваць гэтую сітуацыю, павінны аналізаваць. Але гэта не спыніла. Конечно, мы таксама мелі засцярогі, што можа спрацаваць нейкія дзеянні дзеля таго, каб спыніць наш рух да таго, што адбылося сёння. Але гэта ім не ўдалося зрабіць. А вы адчувалі нейкі супраціў увогуле падчас вось усяго гэтага там з 23-го года, калі вы гэтым пачалі ў красавіку займацца, вы адчувалі хоць раз нейкі пэўны супраціў, не ведаю, з боку рэжыму, з боку нейкіх іншых краінаў, нейкіх гульцоў? Мы адчувалі супраціў з боку спецслужбаў. Гэта было, але гэта было ў кантэксце ваеннага злачынства Лукашэнкі. У кантэксце ваеннага злачынства дэпартацыі украінскіх дзяцей. Бо было некалькі спробаў, калі з намі спрабавалі кантактавацца. Напрыклад, нібы прадстаўнікі Міністэрства абароны Украіны, якія хацелі атрымаць інфармацыю аб камунікацыях, якія мы перадалі па факту дэпартацыі украінскіх дзяцей на тэрыторыі Беларусі. Яны прапаноўвалі пазней грошы, яны прапаноўвалі нават памілаванне з боку Лукашэнкі. Пазней пачаўся шантаж. Каму нават прапаноўвалі? Тым, хто будзе супрацоўнічаць з спецслужбамі Лукашэнкі. Пазней шантаж. Гэта было некалькі спробаў купіць альбо шантажом атрымаць гэтую інфармацыю. Але яны не ведалі пра тое, што паралельна, абсалютна паралельна, дзень у дзень шла тая праца, якая сёння дала хаця бы першы, але моцны папярэдні вынік. Яны не ведаюць, дарэчы, і пра іншыя дзеянні, якія мы ажыццяўляем. І я сказаў калісьці, што мы будзем наносіць удар левай, і мы гэты удар зрабілі. І справа украінскіх дзяцей не заканчваецца, яна працягваецца. Мы нанеслі сёння удар правай, але будзе яшчэ удары па цэнтру.
Ведаеце, чаму важна, хоць вы кажаце, што яны не ведалі, яны ўсё ж такі прынамсі 2 тыдні таму ўжо ведалі пра гэтую справу, але чаму гэта важна, таму што ў рэжыма быў час падрыхтавацца да нейкага адказу. Яны маглі штосьці прыдумаць, чымсьці адказаць. Але мяркуючы па тым, вось мы записываем зараз гэтую размову увечары таго самага дня, калі былі пададзеныя дакументы літоўскім бокам, ніякай рэакцыі афіцыйна Менску няма. Но мы бачили с вами шарики. Шарики на последнюю неделю, которые в воздушном пространстве Литвы появлялись, да? З сигаретами. Ну, але гэта кантрабандысты могуць быць. Але реально цэлы дзень мінуў, нема Яны рэакцыі пагражалі. Я Менска. думаю, што Гэта шок для іх? той артыкул, які апублікаваў Рыжынков, фактычна гэта была здзек і пагроза. Пагроза Літве. Бо фактычна ён пачаў абражаць урад Літвы, абражаць уладу гэтай краіны, спрабаваў стварыць канфлікт паміж грамадствам і палітыкай гэтага ўрада. З іншага боку, ён фактычна паказваў, што стаіць на каленях і нават просіць, каб гэтага не рабілася, а наадварот просіць адкрыйце нам порты ў Балтыку, купіце ў нас электраэнергію. Але это выглядала абсалютна смешна. Я, на жаль, мушу прызнацца, ну, можа, гэта зараз будзе гучаць так неяк высакапарна, але калі ён быў маім намеснікам, значыць, я яго проста не навучыў дыпламаты. Ён не разумее, што такое дыпламаты, як трэба будаваць адносіны з дзяржавамі. Ён захацеў размаўляць з Літвой з пазіцыі больш высокай, пагардлівай пазіцыі. Гэта непрымальна ў адносінах паміж дзяржавамі. І Літва вельмі моцна, дакладна адказала яму. Умова вызваліць усіх палітзняволеных, пакараць усіх, хто вінаваты за рэпрэсію ў Беларусі, у тым ліку тых, хто аддае загады за гэтай рэпрэсіі, таксама вярнуць страты, якія панесла Літва ў сувязі са штучнай міграцыйнай вайной, спыніць падтрымку вайны Расіі супраць Украіны і гэтак далей. Вось гэта вы зробіце, і ў нас будуць добрыя, нармальныя адносіны. Ну так, учора таксама ў праграме «Тыдзень» я з Рыжынковым завочна крышку на гэтую тэму паразмаўляў. Але вы ўсё ж такі не адказалі на пытанне. Гэта шок для Менску, таму што калі за цэлы дзень, у іх было 2 тыдні, мінімум 2 тыдні, яны ведаюць пра тое, што Літва будзе падаваць дакументы ў міжнародны крымінальны суд. Сёння няма ніякай рэакцыі за цягам цэлага дня. Ужо б маглі што заўгодна за гэтыя 2 тыдні напісаць. А нам все равно, ці яшчэ штосьці. Нічога няма, маўчок. Я думаю, што шок для Лукашэнкі. Лукашенко хацеў увайсці ў гісторыю як першы прэзідэнт незалежнай Беларусі. І ён выканае сваю мару. Ён войдзе ў гісторыю. Але ён войдзе сапраўды як апошні дыктатар у Еўропе. Ён войдзе ў гісторыю як міжнародны злачынец, які здзейсніў сотні тысяч злачынстваў супраць беларускага народа. Ён войдзе ў гісторыю як тая асоба, якая панясе адказнасць за гэтыя злачынствы. Пытанне толькі часу, ці адбудзецца гэта заўтра, ці паслязаўтра. Але напэўна гэта ўжо адбудзецца. Вярнуць гэтую справу з міжнароднага крымінальнага суду немагчыма. Ён вельмі баіцца паўтарэння гісторыі Мілошевіча. Мілошевіч не дажыў да гэтага суда. Я жадаю, каб ён дажыў да гэтага суда, каб мы, беларусы, пабачылі яго за кратамі у Газе, тут недалёка, дзе адбываюцца судовыя паседжанні. А лепш за ўсё, каб мы ўсе ў прамым эфіры маглі наглядаць, як будуць судзіць гэтую пачвару у Беларусі. Калі ўсе мы сапраўды даведуемся, колькі злачынстваў ён здзейсніў. Мы жылі як нармальныя людзі. Мы хацелі выказаць сваім голасам права выбіраць іншую ўладу. Мы зрабілі гэты выбар. У выніку што мы атрымалі? Нас білі, катавалі. Ён рабіў гэта не на працягу гэтых 4 гадоў. Мы разумеем, што на працягу дзесяцігоддзяў. І ён вымусіў беларусаў таксама уцякаць з краіны. Гэта велічэзны удар па дзяржаўнасці, гэта велічэзны удар па будучым нашай Беларусі. І ён таксама за гэта павінен несці адказнасць. За смерці, за гвалт, за катаванне, за забойствы, за ўсё, што ён робіць у нашай краіне. Ён павінен за гэта панесці адказнасць. Дэмакратыя у Беларусі ніколі не пераможа, пакуль не наступіць адказнасць. Дарэчы, Мілошевіч прайграў выбары ў сваім часе, і наступны прэм'ер, калі я добра памятаю, проста выдаў яго. Яго вывезлі ў Гагу, і ён тут, вось якраз у Газе, памёр у турме, чакаючы на прысуд. Сапраўды, вельмі, незайздросны лёс. Дарэчы, для нас гэта важна як сігнал. Сігнал да тых эліт, умоўных эліт, бо такое нібы добрае слово мы выкарыстоўваем, вакол Лукашэнкі. У гэтым цягніку сядзіць ён. У гэтым цягніку ўжо, напрыклад, Карпінкоў, Церцель, там Эйсманты,
Там азаронак, там укавошчык, прапагандысты, якія ствараюць гэтую атмасферу маральнага ціску на беларусаў. Вы думаете, пропагандисты так само будут за это отказываться? Конечно, вось давайте узгадаем гэтую руандскую гісторыю. Радыё тысячы халмоў. Калі кіраўнік гэтай радыёстанцыі, ён атрымаў ордэр на арышт, ён бадай жа быў затрыманы, але быў прызнаны вар'ятам, яго не судзілі. Але ён звар'яцеў. Я думаю, што гэта чакае шмат тых прапагандыстаў, хто сёння з'яўляецца рупарам рэжыму Лукашэнкі. Так вось, гэта наш сігнал элітам вакол Лукашэнкі. Вы хочаце набыць гэты квіток у цягнік Гага-Мінск. Раней ці пазней вы будзеце ў гэтым цягніку, калі вы не спыніце падтрымку гэтага рэжыму. Што можа адбывацца? Я раскажу, як гэта ў сістэме будзе. Ось я, дарэчы, вас хацеў запытацца, вы сістэму ведаеце вельмі добра, вы былі часткай гэтай сістэмы. Як яна адрэагуе? Што ў галовах чыноўнікаў, вось якія вакол Лукашэнкі? Можа, нават не на самых высокіх пазіцыях, а... Тут пытанне страху. З аднаго боку яны баяцца Лукашэнкі, бо ён тут побач разам, рэальны. Ён можа пакараць іх за тое, што яны яму не падпарадкоўваюцца. З іншага боку пагроза крымінальнай адказнасці. Яна нібы далёкая, але кожны будзе гэта ўзважваць. З іншага боку ён будзе старацца рабіць так, каб трошки адсоўвацца ад тых дзеянняў, якія патэнцыяльна могуць трактавацца як міжнародныя злачынствы супраць чалавечнасці. І гэты кіраўнік, гэтая асоба будзе старацца не падпісваць дакументы, аддаваць свайму намесніку. Хтосьці прыме рашэнне зысці гэтай сістэмы. Тыя новыя, якія будуць прыходзіць, яны будуць 10 разоў думаць, ці варта ісці гэтую сістэму. Гэта будзе перманентна разбураць сістэму. Да, гэта не будзе так на нашых вачах, што вось пачне рассыпацца. Але калі прыйдзе крытычны момант, вось пра тое, што вы расказалі пра Мілошавіча, у гэты крытычны момант ты, хто побач з ім, дзеля таго, каб уратаваць сабе, я лічу, што гэта верагодны сцэнар, затрымаюць Лукашэнку і выдадуць яго міжнароднаму правасуддзю. І вось гэтая пагроза для яго існуе. Яна існуе і ў яго службе бяспецы, яна існуе ў КДБ, яна існуе ва ўрадзе, яна ў міністэрстве ўнутраных спраў, яна існуе ўжо сёння рэальна вокал. Мы не ведаем гэтых людзей. Нават, можа, яны зараз не ведаюць, што яны будуць у стане гэта зрабіць, але яны гэта зробяць. Так, як гэта было, напрыклад, у Аргентыне, калі пракурор Штрассера, хіба ягонае прозвішча, таксама быў знутры сістэмы і пазней судзіў усіх гэтых людзей. Але вы не думаеце, што гэта можа мець адваротны эфект? Напрыклад, калі Лукашенко будзе спрабаваць кожнага, хто побач з ім, запэцкаць у гэтых злачынствах, каб яны пазней не маглі застацца непакарана, каб яны ведалі, што для іх гэты квіток на гэты цягнік ужо ёсць. Яны не могуць ад яго адмовіцца. Ну, гэта будзе разбураць сістэму. Гэта можа давесці да абсурда сітуацыю. Абсурд у гэтай сітуацыі можа справакаваць выбух. Так што крытычнасць гэта будзе ўзрастаць. Я ў гэтым перакананы. У вас ёсць нейкія сігналы знутры, напрыклад, зараз сістэмы, як яны рэагуюць на гэтыя падзеі, якія зараз у Газе адбываюцца? Я казаў, што яны вельмі былі заклапочаны гэтай сітуацыі, нават на вельмі высокім узроўні адбываліся камунікацыі. Яны раіліся, якім чынам варта рэагаваць. Кое-што мы пабачылі з вамі, нешта пабачылі з камунікацыі таго ж Рыжынкова апошнім часам. Мы, на жаль, не ведаем, якія яны рыхтуюць яшчэ дзеянні. Я думаю, што мы пажывем, пабачым, паглядзім. Але яшчэ раз кажу, што змяніць гэтага рашэння ўжо немагчыма. Дакументы ўжо знаходзяцца там, дзе павінны знаходзіцца. І першы раз гэта зрабіла дзяржава, менавіта дзяржава. Я спадзяюся, што нас падтрымае ў будучым і Украіна, якая таксама больш актыўна будзе падтрымліваць справу выдачы ордэра на арышт у адносінах да Лукашэнкі за злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Але гэта две незалежныя, абсалютна незалежныя, паралельныя справы. Але яны будуць паскараць адна адну, будуць каталізатарамі адна для адной? Ну, вы ведаеце, гэта будзе залежаць ад палітычнай матывацыі. Зразумела, што калі мы кажам пра нашых еўрапейскіх партнёраў, то зараз мы будзем, конечно, працаваць з імі над тым, каб яны больш актыўна падтрымалі расследаванне злачынстваў супраць чалавечнасці. Калі мы кажам пра украінскіх партнёраў, ну, гэта пытанне да украінскіх партнёраў. Ці яны будуць проста глядзець, што, ну, няхай, можа, Еўропа зоймецца Лукашенко, а мы ўжо калісьці пазней, ці ўсё ж такі мы лічым, што
дзеці гэта тое, што самае важнае для кожнага чалавека, для дзяржавы, для Украіны. І гэта таксама стане прыярытэтам у кантэксце прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за ваеннае злачынства супраць украінскіх дзяцей і для украінскіх уладаў. Мы перадалі ўсе неабходныя матэрыялы генеральнаму прокурору Украіны. Я ведаю, што зараз і украінскія арганізацыі, і ініцыятыва Белпол зараз ужо дапамагала таксама збіраць гэтыя доказы. І гэта важна, што з усіх бакоў наступае на Лукашэнку. 4 кастрычніка літаральна праз некалькі дзён у іх будзе прэс-канферэнцыя, на якой яны таксама прадставяць гэтыя ўсе рэчы. Вы кажаце, што вы наносіце удар левай, але правая рыхтуецца да наступнага удару. Што вы маеце на увазе? Не, левый ўжо нанесены. Гэта першыя две камунікацыі па справе украінскіх дзяцей. У вас ёсць яшчэ нейкія У нас ёсць удар по цэнтру. Можете здрадзіць нейкія падрабязнасці? Не, на жаль, не. На жаль, не, бо гэтаму будуць супрацьдзейнічаць. І вы, як вы задалі слушнае пытанне, што супрацьдзейнічаюць, спрабуюць атрымаць інфармацыю, таму гэта інфармацыя, конечно, носіць канфідэнцыйны характар. Але я скажу так, мы ўжо вельмі заавансавана працуем па гэтаму кірунку. Тады не буду пытацца што, а запытаюся калі. Гэта не залежыць толькі ад нас. Вы бачыце, што нават з нашымі вельмі добрымі партнёрамі тут словы удзячнасці ўраду Літвы, уладам Літвы, Justice Hub, нашаму партнёру з Літвы, Даніусу Жалімусу, еўрадэпутату, за тую працу, якую зрабілі. Гэта таксама было год працы. Год працы, увогуле, 1,5 гады. Таму, гарызонтаў вы не намалюеце гэта неправільна. Тады гэта ў дыктатурах, магчыма, ведаеце, вы спрынялі рашэнне. Да. Да рэчы, важна зразумець, каб таксама гледачы зразумелі. Вось глядзіце, калі здзяйсняецца злачынства, 10 ахвяраў, да, яны тэарэтычна могуць пайсці ў міжнародны крымінальны суд і падаць заяву, але шанец на тое, што яна будзе разгледжана, мала рэальны. Калі мы кажам з вами у кантэксце звяртаецца дзяржава, урад, вось тут шанец адразу павышаецца. Тут мы нават пабачылі сёння адразу па рэакцыі Хана, прокурора. Ён адразу вельмі рэагаваў. нечакана, што праз некалькі гадзінаў была рэакцыя, прычым не нейкая, проста ён сказаў, што прыняў гэта, значыцца, ён успрымае гэта як вельмі важную справу. Вельмі важную. Гэта адразу наша рэакцыя з нашымі партнёрамі. Мы камунікаваліся, яны гэта прынялі як вельмі такі станоўчы сігнал. Добра, вы не здраджваеце, які будзе удар па цэнтру, і нават тэрмінаў не здраджваеце, тады іншае пытанне. Да канца года 3 месяцы? Ці мы пабачым у гэтыя 3 месяцы нейкі ордэр першы? Я памятаю наше інтэрв'ю. А я вас хацеў злавіць, але вы памятаеце добра. Вы сказалі, што калі ў гэтым годзе не будзе ордэра на арышт Лукашэнкі, то вы будзеце моцна на партнёраў злыя. Ну, я думаю, што сёння ў мне ўжо няма падставаў быць як бы крытычным да нашых партнёраў, хаця ж бы на прыкладзе Літвы. Я вельмі спадзяюся, што на працягу гэтых 3 месяцаў мы пастараемся ўзмацніць пазіцыю Літвы. І я думаю, што тады ўжо мне не будзе права да такой моцнай крытыкі, якой я абяцаў. Усё ж такі я таксама рэаліст. Я абсалютны рэаліст, я разумею, што... Да канца года не будзе. Гэта можа адбыцца заўтра. Гэта можа адбыцца ў сітуацыі, калі ён чарговы раз вырашыць паехаць у Манголію. Да? Колькі б не крытыкавалі Манголію, мне сёння ставілі пытанне, ну добра, у чым розніца? Так розніца вельмі істотная, бо калі мы кажам пра Лукашэнку, ён не прэзідэнт. Калі мы кажам пра Лукашэнку, ён не кіраўнік ядзернай дзяржавы. Калі мы кажам пра рашэнне праблемы, якая сёння ёсць у Еўропе, а чаму б не пачаць яе вырашаць Лукашэнкі? Калі хтосьці мне скажа, калі хтосьці мне кажа, ну окей, мы яго заганяем таксама ў куток разам з Пуцінам, ну тады я ставлю пытанне. Ну добра, няхай ён далей забівае беларусаў, няхай ён далей катуе беларусаў, няхай далей у турмах паміраюць беларускія палітзняволі, няхай далей беларусы выязджаюць з краіны. Мы нават перад інтэрв'ю з вами спрабавалі палічыць колькі? 800 000? Можа, ўжо 1 мільён беларусаў выехала? Гэта распад дзяржавы, ён знішчае дзяржаву. А мы на гэта будзем глядзець і казаць, працягвай далей. Альбо, калі хтосьці побач з намі здзейсніў злачынства, мы скажам, ну окей, у яго ж дзеці, давайте не будзем его караць, бо не будзе за што жыць гэтым дзецям, бо бацька пойдзе ў турму, альбо маці злачынец. Ну гэта же падрыў усей сістэмы функцыянавання грамадства, дзяржавы. Яшчэ раз, дэмакратыя пераможа ў Беларусі толькі тады, калі наступіць адказнасць. Калі мы не зачынім гэтую скрыню Пандоры, якую адчыніў Лукашенко, беспраўя, беззаконня, немагчыма верыць у тое, што ў Беларусі будзе нармальная дзяржава, функцыянаваць дэмакратычная краіна. Таму першая гэта адказнасць, гэта класіка, гэта тая стратэгія, у нас вельмі часта пытаюцца, у чым ваша стратэгія? У нашай каманды Народнага антыкрызіснага управлення вельмі дакладная і ясная стратэгія. Гэта ціск на гэты рэжым. Не даваць ім прадыхнуць кожнага дня. Кожнага дня. Самалёты пад санкцыі. Хочаш лётаць?
купляй на чорным рынку запасныя часткі, адказнасць, здзейсніў ваенныя злачынствы, значит, справы, матэрыялы ў міжнародным крымінальным суде, здзейсніў злачынствы супраць чалавечнасці, супраць беларусаў, справы там. Як нам матываваць беларусаў? Я сёння казаў у міністэрстве замежных спраў Нідерландаў. Зразумейце одну рэч, бо калі беларусы пайшлі на пратэст, яны верылі ў дэмакратыю. Яны верылі, што дэмакратыя гэта эфектыўны інстытут. У тым ліку в кантэксце прыцягнення да адказнасці бандыта. Бо сёння бандыт кіруе нашай краінай. І адказнасць не наступае, ён здзяйсняе злачынства, і людзі глядзяць: окей, але нашыя партнёры з намі, да, дэкларатыўна яны з намі. А ў чым гэта рэалізуецца? Зачыняць межы, менш візаў, нема адказнасці. Это крокі, якія наадварот шкодзяць мы кажам пра тое, што мы павінны таксама і нашым партнёрам кажам, што вы павінны прадэманстраваць эфектыўнасць дэмакратыі. Адзін з элементаў. Я не хачу нічога абсалютызаваць, ні санкцыі, ні адказнасць, но гэта стратэгічныя кірункі. Адзін з элементаў гэта ў тым ліку адказнасць. Калі людзі разумеюць, што дэмакратыя яна эфектыўна, яна прыводзіць да гэтай адказнасці раней ці пазней. Это і ёсць розніца паміж дыктатурамі, у якіх законы не працуюць, і паміж дэмакратамі, у якіх законы павінны працаваць. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову, спадар Павел. Дзякуй вам.